Шановні глядачі, ми працягваем сустрэчы ў эфіры з кандыдатамі ў прэзідэнты Рэспублікі Беларусь, і зараз эфірны час належыць прэтэндэнту на пасаду першага прэзідэнта нашай рэспублікі Зянону Станіславічу Пазняку. Разам з Зяноном Станіславічам у студыі яго давераныя асобы і члены ініцыятыўнай групы. У студыі таксама знаходзяцца член Цэнтральнай камісіі па выбарах прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Анатоль Анатольевич Роднікаў і галоўны юрыст-консульт Дзяржаўнага камітэта Рэспублікі Беларусь па тэлебачанні і радыёвяшчанні Наталья Ивановна Ядевич. Працуюць тэлефоны прамой сувязі, а таму званіце, задавайце вашы пытанні. Я толькі хачу нагадаць, што пастанова Савета міністраў Рэспублікі Беларусь і Цэнтральнай камісіі па выбарах прэзідэнта Рэспублікі Беларусь не дазваляе, каб у эфіры гучала знявага і ілжывыя звесткі. Гэта пастанова ад 26 красавіка за нумарам 279. Ну, а зараз слово прысутным. Добрый вечер, поважанные телеглядачи. Сегодня мы с вами в открытом эфире. Мы будем отказывать на ваши пытания. Сегодня так само я познакомлю вас с моими поплечниками. На великий жаль, студия, якую нам представили, такая маленькая, что сюда пришла только частка экономичной группы. 15 человек, хотя вся команда 50 человек. Дозвольте представить. Василь Быков, народный письменник Беларуси. Владимир Заблоцкий, кандидат технических наук, наместник старшыні комиссии Верховного Совета Республики Беларусь по науке и науково-техническому прогрессу. Спадар Заблоцкий занимается системным анализом, выучением звышмоцной зброи, поддерживая постоянные связи с учеными России и іншых краін, мае міжнароднае прызнанне. Павінен сказаць, што гэта адзіны эканаміст з Беларусі, які быў запрошаны Клінтонам на інаўгурацыю. Валентин Голубев, кандидат гістарычных навук, секретарь комиссии Верховного Совета по международных справах. Анатоль Станкевич, кандидат экономичных наук, дипломант международного конкурса по проблемах конвертуемости рубля, Соединенные Штаты, 90-й год. Владимир Тарасов, доктор экономичных наук, наместник директора Института экономики Академии наук. Радим Горецкий, академик Академии наук Беларуси и России, лауреат державных премий СССР. Юрий Беленький, экономист, народный депутат Беларуси. Иван Никитченко, доктор сельскохозяйственных наук, член-корреспондент Академии Беларуси, лауреат державной премии СССР, старшиня Белорусской селянской партии и вице-президент Центра стратегических исследований. Александр Соснов, кандидат экономичных наук, член Президиума Верховного Совета Беларуси. Станислав Гусак, инженер-энергетик, наместник старшини Объединенной демократичной партии Беларуси. Виталий Москвич, доктор геолого-метеорологичных наук, член-корреспондент Международной инженерной академии. Винцюк Печорка, секретарь управы Сойму Народного фронта. Сергей Антончик, народный депутат Беларуси, организатор Свободного профсоюза. Петро Герасимович, директор науково-творчого кооперативного об'єднання «Вектор». Шановні телеглядачі, я попросив моего коллегу Винцука Вячорку, каб ён вёў бы наше з вами спатканне і, калі ласка, Винцук, прошу, пачынай. Добрый вечер, шановное господарство. Натуральна, што зараз мы дачакаемся мноства пытанняў, якія паступяць да нас праз тэлефон. Тым не менш, мы ўжо маем цэлы стос пытанняў, якія паступілі раней. І я хацеў бы звярнуць вашу ўвагу на тое, што сёння мы перадусім павядзем размову пра тое, якімі нам, камандзе Зянона Пазняка, бачацца будучыя шляхі нашай дзяржавы. Я падкрэсліваю гэта спецыяльна ў сувязі з тым, што тыя пытанні, можа быць, асабістага характара, звернутыя да кандыдата ў прэзідэнты Зянона Пазняка, якія, пэўна, і сёння прагучаць,
Хай сабе гучаць, але адказы на іх мы запрашаем пачуць заўтра, о 7 гадзіне, калі таксама адбудзецца жывы эфір з удзелам кандыдата ў прэзідэнты Зянона Пазняка. Ну што ж, пачнем з пытанняў. Галіна Нечапаровіч, Менск. Калі чытаеш урадавую прэсу, ствараецца ўражанне, што Народны фронт нейкая падпольная арганізацыя. Але мы бачым, што ў вашу каманду ўваходзяць аўтарытэтныя людзі, выдатныя навукоўцы. Як вам удалося падабраць такую каманду? Команда не подбиралася специально под президентскую кампанию. Эта команда утваралася на працягу 6 год. Як толькі утварыўся Народны фронт, стваралася гэтая команда. Таму не выпадкова, што і прагнозы Народнага фронта, і распрацоўкі эканамічныя, і іншых галінах, яны былі на дастаткова моцным узроўні, таму што тут працуюць прафесіяналы і спецыялісты сусветнага ўзроўню. Так што гэта каманда вынік дзейнасці Беларускага народнага фронта, які паставіў задачу ратаваць наш народ ад Чарнобыля, ад генацыда, ад карупцыі, абараняць і дапамагаць нашаму народу. І чэсныя, сумленныя людзі, прафесіяналы пайшлі в эту каманду, пайшлі ў Народны фронт. Частку эканамічнай групы я вам прадставіў. Спадарыня Пятроўская, горад Менск. Пытанне да Васіля Владзіміровича Быкова. Якімі матывамі вы кіраваліся, падтрымаўшы Зянона Пазняка у якасці кандыдата ў прэзідэнты Рэспублікі Беларусь? Матывы вельмі простыя. Менавіта Зянон Пазняк, на маю думку, самы варты з усіх магчымых кандыдатаў. Варты ён у многіх якасцях. Таму што найперш сваёй дзейнасцю ў Народным фронце у якасці лідара этого фронта ён засведчыў свае палітычныя магчымасці, сваю грамадзянскую сумленнасць, сваю, апроч таго, свой патрыятызм у адносінах да беларускага народа. Я думаю, што хаця ў нас, конечно, людзей вартых заўсёды хапала. Яны ёсць, яны былі і яшчэ будуць. Але на даным этапе, на даным гістарычным этапе, калі краіна апынулася ў такім цяжкім становішчы, іменно уратаваць гэта становішча можа толькі Зянон Пазняк і яго прэзідэнцкая палітыка. Дзякуй. Ну, а цяпер пытанні больш, відаць, на думку тых, хто іх задаваў, складаныя. Зенон Станиславович, готова голосовать за вас, но смущает одно. Я русская, я не знаю белорусского языка и сомневаюсь, что смогу его выучить. А вы ведь будете этого требовать? Город Слуцк. А хто задав гэта пытанне? Жанчына. Город Слуцк. Пытанне ананімнае. Ну што ж, калі ананімнае пытанне, то, відаць, многія так думаюць, як гэтая жанчына са Слуцка. Справа ў тым, што ніхто, нікога, і ў тым ліку я, не буду прымушаць размаўляць па-беларуску. Размаўляйце хоць па-кітайску. Будзе праводзіцца дзяржаўная палітыка па выкананню існуючага заканадаўства. Будзе выконвацца закон, і кожнаму грамадзяніну Беларусі будзе прадастаўлена магчымасць вывучыць дзяржаўную мову. А што датычыць, як яны будуць размаўляць, тут поўная свабода. Дзяржаўныя служачыя, так, яны павінны будуць ведаць мову. Дзяржаўнае справаводства будзе. Ніякіх рэпрэсій па гэтаму поводу быць не можа. Я гэта гарантую. Ніхто нікога не будзе звальняць за тое, што чалавек, скажам, не ведае беларускай мовы. Гэта наша агульная бяда, бяда ўсей нашай нацыі. І мы павінны з гэтай бяды выйсці разам з усімі людзьмі, з усімі грамадзянамі, якія насяляюць нашу рэспубліку. Што будзе з калгасамі, калі прэзідэнтам Беларусі стане Зянон Пазняк? Мікола Бусел, вёска Дуброва, Светлагорскі раён. Шановны Мікола, я скажу самае галоўнае. Прэзідэнт Пазняк не будзе разганяць калгасы. І ўвогуле ў нас на Беларусі ніхто не ставіць такога пытання, акрамя прапаганды.
Больш падрабязна прашу спадар Никитченко. Наверное, читатели, наши избиратели должны были обратить внимание на два раздела программы Зенона Поздняка. Земельная реформа и аграрная политика. Я не буду излагать эти оба раздела, но хочу сказать, что президент Поздняк гарантирует нам возрождение производителя на селе. То есть каждый производитель получит свободу выбора, что ему производить. Каждый получит свободу определения цены на собственную продукцию. Никто вмешиваться в этот процесс не будет, кроме рынка. И, наконец, каждый решит, куда ему продать свою продукцию и за какие деньги. Далее, для того, чтобы эти свободы он мог реализовать, каждому будет представлено право получить частную собственность землю и другие средства производства. Как бы мы ни прятали голову в песок, но вопрос собственности на землю надо решать. Это четко изложено в программе Поздняка. Далее, как ни в одной программе, в данной программе предусмотрена свобода выбора и колхозам, и совхозам трансформироваться в рыночные структуры. Никакого давления, никакого насилия сверху не будет. Люди будут решать сами, что им делать. Наконец, программа Поздняка гарантирует финансовую поддержку. Не дотации, не подачки, а именно поддержку развития сельского хозяйства. Но прежде всего, конечно, нуждается в этом переработка, потому что у нас гибнет 30-40% продукции, потому что у нас своевременно никуда не реализуется. Очень большое внимание уделяется решению других вопросов, без которых решить восстановление жизни на селе практически невозможно. Спадар Мікола Бусеў павінен зразумець, што калі ён вырасціў бульбу, то ён яе можа прадаць, куды ён хоча, і па той цане, па якой ён хоча. Яму не будзе указваць чыноўнік, яму не трэба ліцэнзіі, ён будзе свабодны, ён будзе валодаць сродкамі вытворчасці, ён будзе валодаць зямлёй і можа свободно вынікі сваёй працы выкарыстаць так, як ён захоча. Совершенно верно. То есть впервые за последние 70 лет практически крестьянин получит свободу. Настоящую свободу. Как ему жить, что ему делать, и эта свобода будет его же и защищать. У сувязі з сельскагаспадарчымі пытаннямі знаходзіцца цэлы жмут пытанняў на чарнобыльскую тэматыку. Тут і пытанні, звязаныя з перасяленнем і з выкарыстаннем земляў, заражаных радыёнуклідамі, і праблема выкарыстання сродкаў, вылучаных дзяржавай на ліквідацыю наступстваў чарнобыльскай аварыі. Пытанні адусюль, і з Лельчыцаў, і з Гомеля, і з Магілёўскай вобласці. Дзякуй усім спадарам, якія задалі гэтыя пытанні. І мне здаецца, нам сапраўды варта акрэсліць наш падыход да чарнобыльскай праблематыкі. Сапраўды, гэта адно з самых важнейшых пытанняў для нашай нацыі. У залежнасці ад таго, як мы яго вырашым, наша будучыня. І вось у апошнія дні я заўважыў у некаторых газетах, у прыватнасці Савецкая Беларусія, такія меркаванні некаторых людзей, што вось, маўляў, КПСС, КПБ і выратавала людзей ад Чарнобыля. Але не Народны фронт. Ведаеце, это кашчунства. Няўжо нашыя людзі забылі, хто у маі 86-го года накіроўваў нашых дзяцей на дэманстрацыі першамайскія пад радыеактыўны йодзісты дождж. Няўжо нашы людзі забылі, хто засакрэціў усе гэтыя звесткі? Няўжо нашы людзі забылі, якую хлусню пісалі ў газетах? І тыя, хто займаўся даследаваннямі, многія з тых людзей, яны давалі падпіску аб нерасакрэчванні. Гэта ж вядома. І толькі Народны фронт, як палітычная сіла, прабіў гэтую сцяну. Прабіў гэтую сцяну цаной ахвяр, таму што дзесяткі людзей былі аштрафаваны, іх цягнулі пад суд, узбуджалі супраць іх адміністрацыйныя справы. Вось якой цаной давалася гэта ўсё.